Хто там мільгае ў месячным дзянні? Хто там ідзе? Адгукніцеся. Юнак з дзевай ходзіць маўчанне, берагам возера свіціць. Хлопец тутэйшых лясоў паляўнічы. Дзеўчына хто? Я не ведаю. Милая дева, што ад мяне ты хаваеш? Тата сказаў, словы мужчыны не заслугоўваюць веры, бо хоць у словах і спеў салаўіны, ды ў сэрцы ліса намеры. Можа, я к просьбе тваёй і схілюся, толькі ці любіш, ці дужа? Хлопец у месячным зянні дзеўчыне прысягае, пеклам і роем у вечным каханні. Толькі ці слова стрымае,